Одно з навиказанняў некаторых высокапастаўленых службовых асобаў Рэспублікі Беларусь аб стварэнні невыносных умоваў для некаторых катэгорый узняволеных, а прыватнасці асуджаных за распаўсюд наркотыкаў, хацелася падзначыць, што стварэнне канцэнтрацыйных лагерэй у Рэспубліцы Беларусь пярэчыць як канстытуцыі краіны, так і міжнародным абавязацельствам у галіне правоў чалавека, якія ўзяла на сябе Рэспубліка Беларусь.